Рунбай. Агучваем па-беларуску. Аднахвілінная машына часу. Выбачце, вы не супраць, калі я... Гэта свабодная краіна. Што гэта? Ды так, нічога. Але ж вядома, гэта не аднахвілінная машына часу. Аднахвілінная машына часу. Чорт. Выбачце, вы не супраць, калі я... Гэта свабодная краіна. Што гэта? Ну, вядома, гэта не аднахвілінная машына часу. Чорт. Кантэйнер для ланча. Дзіўна. Я люблю дзівацтвы. Круто. Я Леймс. Я Джеймс. Джеймс. Ты спрабуеш падчапіць мяне? Ды ну, няўжо я выглядаю так круто? Ты спрабуеш падчапіць мяне? Так. У сэнсе, спрабую. Спрабуй лепш. Вітаю. Лепш. Кавы? Лепш. Абед. Можам пайсці да мяне Так адразу? і заняцца каханнем. Маркетавацца як вар'яты. Нарэшце. Я так стамілася ад мужчын, якія не могуць папрасіць пра тое, чаго хочуць. Хачу, каб ты пашлёпала майго маленькага хлопчыка. Ды ну, я думаў, ты... Не. Я хачу адшлёпаць цябе. Хадзем, зараз жа. Гэй, ты цікавішся навукай? Навукай. Моя 5гадовая пляменніца цікавіцца навукай, а я маю ступень доктара па квантавай Ты механіцы. вывучаеш тэарэтычную квантавую механіку, ейны ўплыў на час і на універсальную прасторавую геаграфію? Так. Які твой любімы раздзел? А задак. Мы ўсё яшчэ размаўляем пра навуку. Падарожжа ў часе. Мой таксама. Гэта вельмі дзіўнае лайно, праўда? Сапраўды, хвілінку, чаму? Ты чытаў раздзел пра практычныя прыкладанні? Вядома, я чытаў раздзел пра практычныя прыкладанні. І я проста збіраюся націснуць на гэту чырвоную кнопку. Выбачце, даруйце, хто вы і што вы робіце з маёй кнігай? Чакай, я прачытаю вельмі хутка, не хвалюйся. Я ні на што не разлічваю. 95 старонак? К чорту яе! Шчыра кажучы, я не чытаў яго. Замест чытання я займаўся справай. Якой справай? Практычнымі падарожжамі ў часе? Ты выкарыстоўваў яе? Не ведаю. Можа быць. За мяне? Гэта пужае цябе? Не. Не, насамрэч, гэта прыгожа. Ты так думаеш? Вядома, раней мужчыны не змагаліся за мяне, не кажучы пра тое, каб паміраць. Прабач, паміраць? Не, я ўсё яшчэ тут. Так, але не зусім ты. Гэта ж асноўная думка раздзела, ці не так? Падарожжы ў часе немажлівыя. Яны мажлівыя, я зрабіў гэта? Не. Кожны раз, калі ты ціснеш на кнопку, ты ствараеш копію самога сябе. У паралельным сусвеце, які існуе на хвіліну раней у тваім мінулым. Тваё арыгінальнае цела памірае ў сапраўдным альбо раннім сусвеце. І колькі разоў? Не ведаю. Мо 16? Дапамажыце! Хто-небудзь! Natak, hara. О, Боже! Чорт! Дапамажыце! Ён дакранаецца да мяне! Ну, добра, прачніся! Я забіў сябе 16 разоў. З іншага боку, ты першы паспяхова здзейсніў шматлікае самагубства. Даволі крута. Паслухай, хадзем да мяне і проста забудзем пра гэтую дурную скрыню самагубстваў. Скрыню самагубстваў? Суіцыдальную машыну. Якая розніца? Гэта ж быў не ты. Гэта былі яны. Я не магу. Чорт, сур'ёзна? Хіба я змагу калі-небудзь яшчэ, пасля ўсяго, што я даведаўся?
Вось чорт. Рэгіна, ты маеш падзякаваць мне за гэта. Які твой любімы раздзел? Падарожжа ў часе. Мой таксама ён неймаверны. Гэта страшна. Страшна? Чаму? Ды не, нічога. Я маю на ўвазе, гэта ж не якая-небудзь скрыня самагубстваў. Чорт. Агучана студыяй Гаварун Бай.